Отца і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Гэтай імшой пачынаем святкаваць свята святой сям'і Езуса, Марыі і Юзафа. Просім у Бога ласкі, каб нашыя сем'і былі падобныя да святой сям'і, каб у іх панавала згода. Я ахвяру святой імшы складаю за Дмітрыя Марцінчыка памерлага у другую гадавіну пасля смерці. Просім, каб добры Бог пасля цярпення зямнога жыцця прыняў яго да радасці святых у небе. А каб мы маглі годна скласці на свяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі, Христе, змілуйся над намі, Христе, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі.
Святим упалі, молиться. Амин. Молимся. Боже, Ти дав нам святую сям'ю як приклад. Учини, просим, каб ми злучені взаємною любов'ю, наследовали ясноти в наших сім'ях і праз гэта досягнули вечной радости в Твоим небесным доме. Праз Пана нашего Езуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Читання першої книги Самуэля. У тыя дні зачала Ганна і праз пэўны час нарадзіла сына, якому дала імя Самуэль, бо казала: «Я выпрасіла яго ў Пана». І пайшоў яе муж Элькана і ўвесь дом ягоны, каб здзейсніць для Пана штогадовую ахвяру і сваё абяцанне. Але Ганна не пайшла, бо сказала мужу свайму: «Не пайду, пакуль немаўля не будзе аднята ад грудзей, і я не прывяду яго да Пана, каб ён застаўся там назаўсёды». Калі Ганна адняла ад грудзі Самуэля, яна ўзяла яго з сабой, забіраючы таксама трохгадовае цяля, 1 меру мукі і мех віна, і прыйшла з ім у селом, у дом Пана. Хлопчык той быў яшчэ дзіцём. І забілі цяльца, і прывялі таго хлопчыка да Элія, і сказала яна: «О, спадар мой, няхай жыве душа твая, спадар мой, я тая самая жанчына, якая тут перад табою стаяла і малілася да Пана. Маліла аб гэтым хлопцы, і выканаў Пан просьбу маю, якую узносіла да яго. І вось я аддаю яго Пану. Ва ўсе дні, пакуль жыць будзе, ён прызначаны будзе для Пана». І пакланілася там Пану. Гэта Слова Божие. Щасливий, хто живе у домі Твоїм, Пане. Щасливий, хто живе у домі Твоїм, Пане. Які милі Твої шатри, Пані могуття, знемагає і мкнеться душа моя. У двори Пана, серце моє і тіло радосно кличуть до Бога живого. Щасливий, хто живе у домі Твоїм, Пане. Щасливий, хто живе у домі Твоїм, яни вічно співають Тобі. Щасливий чоловік, сила якого у Тобі, стежки у серці якого скеровані на Тобі. Щасливий, хто живе у домі Твоїм, Пане. Пані Божа могуття, вислухай мою молитву, схили уши Божа Якова. Божа оборона наша, погляди, погляди на твар помазанника Твоего. Щасливий, хто живе у домі Твоїм, Пане. Чытанне першага паслання святого апостола Яна. Умілаваныя, паглядзіце, якую любоў даў нам Айцец, каб мы называліся дзецьмі Божымі, і мы з'яўляемся імі. Таму свет не ведае нас, што не пазнаў яго. Умілаваныя,
Цяпер мы дзеці Божыя, але яшчэ не выявілася, чым будзем. Ведаем, што калі ён аб'явіцца, мы будзем падобнымі да яго, бо ўбачым яго такім, якім ёсць. Умілаваныя, калі сэрца нашае не асуджае нас, то мы маем адвагу перад Богам. Аб чым не папросім, атрымаем ад яго, бо захоўваем запаведзі ягоныя і робім тое, што яму падабаецца. А запаведь яго такая, каб мы верылі ў імя Сына яго, Езуса Хрыста, і любілі адзін аднаго, як ён загадаў нам. І хто захоўвае запаведзі ягоныя, той жыве ў Богу, а Бог у ім. І па духу, якога даў нам, мы даведваемся, што ён жыве ў нас. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Открой, Пане, наше сердце, как мы зважали на словы Твоего Сына. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Пані. Бацькі ягоныя хадзілі штогод у Єрусалім на свята Пасхі. І калі яму было 12 гадоў, яны прыйшлі паводле звычаю Єрусалім на свята. Калі пасля заканчэння дзень свята яны вярталіся, засталося дзіцят Езус у Єрусаліме, і не заўважылі гэта ягоныя бацькі. Думаючы, што ён ідзе з падарожнымі, прайшлі дзень дарогі і тады пачалі шукаць яго між сваякамі і знаёмымі. Не знайшоўшы, вярнуліся ў Єрусалім, шукаючы яго. І сталася, што пасля 3 дзён знайшлі яго ў святыні. Ён сядзеў сярод настаўнікаў, слухаючы іх і пытаючыся ў іх. Усе ж, хто слухаў яго, дзівіліся розуму і адказам ягоным. І, убачыўшы гэта, здзівіліся. І сказала яму маці ягоная: «Сыне, чаму ты зрабіў нам гэтак? Вось айцец твой і я ў вялікім смутку шукалі цябе». І сказаў ім: «Чаго ж вы мяне шукалі? Ці вы не ведалі, што мне трэба быць у тым, што належыць айцу майму?» А яны не зразумелі таго, што ён сказаў ім. І, пайшоўшы з імі, прыйшоў у Назарэт і быў ім паслухмяны. А маці яго захавала ўсе гэтыя словы ў сэрцы сваім. Езус жа ўзрастаў у мудрасці, у гадах і ў ласцы ў Бога і ў людзей. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Мы ведаем, што Езус нарадзіўся ў Бэтлееме. Хоць ён, як Бог, існаваў заўсёды, але там у Бэтлееме больш, чым 2000 год таму прыняў чалавечае цела з панны Марыі. Яго апекуном быў Юзаф. Для ўсіх іншых, хто жыў навокал, Юзаф быў ягоным бацькам, так яны лічылі. Яны бачылі гэтую сям'ю, якая жыла ў Назарэце, Езуса, Юзафа і Марыю, і бачылі, што гэта людзі, якія не баяцца працы, не лянівыя, што паміж імі пануе супакой. Святая сям'я захоўвала традыцыі, якія былі прынятыя ў юдэяў. Вельмі шанавалася тады пілігрымка на свята Пасхі, першу пайсці туды, у Єрусалім, да святыні. У яўрэяў толькі адна была святыня, это храм у Єрусаліме. І вось, як мы чулі толькі што, калі Езусу было 12 гадоў, дзіцятка згубілася. Так палічылі
Марыя і Юзаф. Але нейкі быў Божы план у тым, каб Езус там у двары святыні, скажем так, размаўляў з вучонымі ў пісанні, з кніжнікамі, з духоўнай элітай ізраільскай. Бо Езус з аднаго боку развіваўся як дзіця, як чалавек, змянялася яго стан змяняўся, але як Бог ён пастаянна быў самой дасканаласцю і мог вельмі мудра і разумна размаўляць з вучонымі людзьмі. Нейкі быў у гэтым сэнс, мы, можа, цяпер да канца не ведаем, які. І бацькі не разумелі, што адбылося. Яны то перажывалі, бо думалі, што дзіця згубілася ў вялікім натоўпе на свяце. Не зразумелі, што ім сказаў Езус, калі растлумачыў, чаму так адбылося. Але гэтае непаразуменне не стала бунтам супраць Бога, не стала прычынай крыўды адзін на аднаго. Марыя паступае так, як мае паступаць кожны сапраўдны хрысціянін. Разважаць над усімі Божымі справамі, якія адбываюцца ў нашым жыцці. Разважаць над Божым словам у кантэксце жыцця канкрэтнай асобы, канкрэтнага верніка. Захоўваць іх у сэрцы і ведаць, што за Богам апошняе слова, што раз Бог вырашыў, што так сталася у жыцці таго ці іншага чалавека. Гэта ўсё можна вывесці потым на дабро. І за дабро заўсёды зло перамагае. Што і здарыцца потым у жыцці Езуса. Можна паглядзець на адносіны Езуса і Марыі, наколькі гэта было чымсьці цяжкім, драматычным. Тут і няма дзе дзіцятку нарадзіцца спачатку, потым Ірад хоча дзіцятка забіць, яны ўцякаюць у Егіпет. Тут яно ў натоўпе згубілася, калі Езус быў падлеткам. Потым людзі не хочуць прыняць Хрыста, яго хочуць забіць, і гэта адбываецца, забіваюць, яно трымае Марыя Езуса на сваіх руках, цела памерлага Езуса. Калі толькі гэта запомніць і толькі на гэтым сфокусировать увагу, то гэта вельмі жыццё няўдалае, нават непаспяховае ў нейкім сэнсе. Але калі паглядзець па-божаму, што Бог уваскрасіў свайго сына, што быў устаноўлены касцёл, каб усе маглі духоўную васкрэснуць, то тады ўсё зусім па-іншаму выглядае. І так можна глядзець таксама і на нашае жыццё. Глядзець таксама на нашыя сем'і. Хутчэй за ўсё, Марыя была вельмі маладая, калі нарадзіла Езуса, а Юзаф быў ужо ў пажылым узросце. Таму пасля пілігрымкі ў Іерусалім, калі Езусу было 12 гадоў, пра Юзафа ўжо не ўзгадвае Евангелие. Хутчэй за ўсё, ён памёр ужо на той момант. Але калі мы сказалі толькі што пра Марыю, якой яна была так коротка, але можна і пра Юзафа сказаць, якое у яго было выпрабаванне, калі яны былі ўжо заручаныя, па-нашаму кажучы, ўжо ўсё рыхтавалася ў іх да вяселля, і тут Юзаф даведваецца, што Марыя цяжарная. Ён яшчэ не разумее, што адбываецца. Ён можа толькі думаць, што гэта здрада адбылася яшчэ да жаніцьбы, і ён хоча яе аддаліць, патаемна яе пакінуць. Бо калі б это выйшла, стала публічным, што Марыя зацяжарыла да жаніцьбы, то яе маглі пабіць камянямі. І то не ад Юзафа, яе па тых законах юдэйскіх маглі пабіць камянямі. Але анёл прыходзіць, растлумачвае Юзафу сітуацыю, і Юзаф прымае Марыю, разумее, што гэта Божая справа і Божае дзеянне. І для ўсіх іншых ён становіцца, яны ўспрымаюць яго як бацьку Хрыста, і таму для іх ужо ні для кого не стаіць пытанне, што гэта было для тых, хто бачыў гэтую сям'ю, чаму так сталася, а не па-іншаму. Папа Францішак навучае пра Юзафа, што Юзаф гэта чалавек, які з праблемы, бо Марыі няма дзе нарадзіць. Невядома, як яна зацяжарыла, на пачатку яму было невядома. І ў гэты Егіпет трэба ўцякаць. І тут таксама, зноў жа, дзіцятка згубілі, і ён перажываў.
З этой кожнай праблемы Юзаф умеў зрабіць магчымасць. Умеў вывесці ўсё гэта таксама на добро. І так мае адбывацца ў нашых сем'ях. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Разом з Езусом, Марыяй і Юзафом узнесем до Бога Отца молитвы за ўсе сем'і. Молимся за святы Касцёл, каб пра сваю дзейнасць ён сведчыў аб любові Езуса Христа да кожнага чалавека. Цябе просім. Молимся за каталіцкія сем'і, каб яны наследавалі святую сям'ю, жывучы ў шчырай любові. Цябе просім. Молимся за сужэнствы, каб з Божай дапамогай яны, дзякуючы практыцы дыялогу, умелі вырашаць усе складаныя пытанні. Цябе просім. Молимся за памерлага Дмітрыя Марцінчыка, каб добры Бог прыняў яго ў сваё валадарства. Цябе просім. Молимся за нас, прысутных на гэтай святой імшы, каб гэты святочны час яшчэ больш паяднаў нас з Богам і нашымі бліжнімі. Цябе просім. Усемагутны Божа, прымі ласкава ўсе просьбы і ўчыні, каб нашыя сем'і жылі ў тым самым духу, які напаўняў святую сям'ю. Праз Христа, Пана нашага. Амин. Народився Ісус Христос, ясілька хмали. Хвала Богу на вишенях, супокой земли. Глория, Глория, in excelsis Deo. Глория, Глория, in excelsis Deo. У печори були послі клінчать перед ним. Поставителя познали у дитятку тим. Глория, Глория, in excelsis Deo. Глория, Глория, in excelsis Deo. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю
і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Боже наш Отче, складаючи Тобі гэтую ахвяру милостивлення, покорно Тебе просим, ка про заступництво Богородицы Девы и святого Юзафа Ты одарил нашей семьи Твоей ласкою с упокоем, праз Христа Пана нашего. Амин. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Попраз таямніцу ўцелаўлёнага слова заззяла для вачэй нашай душы новае святло Тваёй хвалы, каб мы, пазнаючы Бога ў бачнай постаці, былі ім узнесеныя да любові нябачных рэчаў. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос, і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыстя в хвале. Успамінаючы смерцю воскресення Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай пра слугу Твайго Дзмітрыя, якога Ты паклікаў да сябе з гэтага свету,
дазволь яму, які стаў праз хрост падобным у смерці да Твайго Сына, таксама ўдзельнічаць у яго васкрасенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Jesúsa Chrysta. Праз Христа, с Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче усемогутный, у єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко небе, так и на земле. Хлеба нашего каждодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво супакою дні наше, да памажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Jesúsa Христа. О Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайте ближнему знак супокою. Баларанко молоши, ягаки береш на себе краї світу, змілуйся над нами. Баларанко молоши, ягаки береш на себе краї світу, змілуйся над нами. Баларанко молоши, ягаки береш на себе краї світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленное, покликанное на вечеру ягоную.
Бог наш з'явіўся на зямлі і жыў сярод людзей. Люли мой Иисусе, милый Сын
Прибегли пастухи у Бетлеем, заспевали песню, что и мы пяем. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. И с поклоном кланялись все ему, отдали пошану Богу нашему. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Молимся. Милосердный Отче, Ты умацовал нас небесным сакраментом. Учини просим, как мы верно наследовали приклад святой сям'і, и пасля клопотаў гэтага веку разом з ёй удзельнічалі ў радасці вечнай. Праз Христа, Пана нашага. Аминь. Послухайте, калі ласка, об'яви. Паведамленне канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі, умілаваныя ў пану браты і сёстры. Дзеці прыносяць з сабою жыццё, радасць, надзею, а разам з тым і непакой. Але такое жыццё, несумненна, яны таксама прыносяць клопаты, а часам і праблемы. Але лепшае грамадства з гэтымі клопатамі і праблемамі, чым грамадства сумнае і шэрае, паколькі засталося без дзяцей, навучае папа Францішак. Працягваючы думку папы, неабходна сцвердзіць, што мы сёння маем сумнае і шэрае грамадства, бо вельмі многія ў свеце пагарджаюць чалавечым жыццём. Не так было ў выпадку святой сям'і. Сённяшняе Евангелие запрашае нас у падарожжа разам з Марыяй, Юзафам і Езусам у Иерусалімскую святыню. Потым Езус згубіўся, а калі яго адшукалі, вярнуліся дадому ў Назарэт. Езус узрастаў у мудрасці, ў гадах і ў ласцы ў Бога і ў людзей. Што ж такога асаблівага можа скрывацца за гэтымі словамі? Гэта дакладна было звычайнае і простае сямейнае жыццё, якое сёння для нашых сем'яў становіцца школай Евангелля. Гледзячы на жыццё святой сям'і ў Назарэце, мы вучымся праслаўляць Бога сярод сціпласці і нягод, хоць і ж не давялося ім перажыць беднасць, пераслед і выгнанне. Нягледзячы на гэта, яны ўмелі ўзнёсла і ў чысціні праслаўляць Бога за ўсё, што перажывалі. Сёння мы праслаўляем Бога за тых шматлікіх людзей, якія, нягледзячы на перашкоды і цяжкасці, узялі на сябе абавязак духоўнага ўсынаўлення. Дзякую усім тым, хто на працягу мінулых 9 месяцаў маліўся ў інтэнцыі захавання ненароджанага жыцця, якому пагражала небяспека аборту. Дзякуючы вашым малітвам, гэты свет становіцца ўжо не такім сумным і шэрым. Няхай вашым старанням і ініцыятывам, скіраваным на тое, каб кожнае зачатае дзіця магло прыйсці ў гэты свет, спадарожнічала нашае пастырскае благаслаўленне, якое вам ад усяго сэрца ўдзяляем у імя Айца і Сына і Духа Святога, каталіцкія біскупы Беларусі. Адзначаем гэта імшой і заўтра таксама свята святой сям'і. 1 студзеня, серада, урачыстасць святой Багародзіцы Марыі. Імшы ў Стоўбцах у 11, у 18, у Новым Свершні у 13 гадзін. 2 студзеня ўспамін святых Базыля Вялікага і Грыгорыя Назіянскага, біскупаў і доктараў касцёла. Святы імшы на тыдні ў Стоўбцах і ў панядзелак і аўторак у 18 гадзін, у чацвер і пятніцу у 9,
у суботу ў 9 і 19. У нядзелю святая імша, як заўсёды, у 11 і ў 18. У раскладзе магчымы змены. Напрыканцы года шчыра ксёндз Пробашч дзякуе ўсім парафіянам за супольную малітву, працу на раскопках пры старым касцёле, за ахвяраванні, кветкі на клумбе і алтары, за ўсе старанні, у якіх вы ўдзельнічалі на працягу гэтага года у касцёле і каля касцёльнай тэрыторыі. Заняткі па падрыхтоўцы да сакраменту канфірмацыі і бішмавання праходзяць кожную суботу о 18 гадзіне. Захвочваем запісвацца, хто не прымаў гэты сакрамент, запісацца можна ў кіоску. У парафіі, як і ў мінулым годзе, адбываецца конкурс малюнкаў для дзяцей і моладзі. Падвядзенне вынікаў будзе 12 студзеня на святах Росту Пана. Сёлета тэма конкурсу «Чакаю цябе, добры Божа». Дзякуем за ахвяраванні на работы ў касцёле і капліцы. У ларку можна купіць катэхізіс да сакраменту бішмавання, а таксама часопісы «Аве Марія», «Наша вера» і малітоўнік «Ойча наш». Таксама прывезлі дадатковыя календары літургічныя на 2025 год. Дзякую за супольную малітву, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить и стероже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите в супокой Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасам злого духа. Опорно проси, нехай його знищить Пан Бог, а ти, княже войска небесна, моцею Божою, скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душам снують по світі. Амінь. Помияние наш чудотворца, знал причины оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от лиха бережи. Помияние наш чудотворца, знал причины оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от лиха бережи. Помияние наш чудотворца, знал причины оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти представляєш життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширали серед братов сестер познання ім'я Твоєго святого, обвіщаючи Слово Твоє і узляючи святые сакраменти. Одири ласки хвали алтара слугу Твоєго отця Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опікою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа. Проси Христа, Пана нашого. Зорка Бетлеемска над землею сяє, радостную вестку людям обвящає. Не смей обудися, Христос народился,
веселиться, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость променится, будем веселиться. Промень ласки Божией на землю пролився, каб тобі дать счастье, спался народился.